Добрый дзень, шаноўныя гледачы. Сёння ў бібліятэкі камунікат новая госця. Гэта паэтка, перакладніца, эсеістка, куратар самых разнастайных культурных праектаў Марыя Мартысевіч. Марыя Мартысевіч, паэтка, перакладніца, літаратурны крытык, нядаўна выступіла як раманістка, аўтарка рамана для падлеткаў «Гарэзлівы пацалунак». Уганараваная перакладніцкімі прэміяй часопіса «Прыйдзе свет» і фундацыі «За вольнасць ваша і наша». Атрымала прэмію «Кніга года» і паэтычную прэмію імя Наталлі Арсеньевай за кнігу «Сарматая». Аўтарка кніг «Цмокеля тут на нераст», «Амбасада. Вершы свае і чужыя» і паэму «Сарматая». Яе ўласныя творы перакладаліся на англійскую, літоўскую, нямецкую, рускую, славацкую, украінскую і шведскія мовы. Марыя, я прадставіла цябе як рэдактарку серыі «Амерыканка», але я ведаю, што ты там не толькі рэдактарка, а ты хутчэй культуртрейгер, чалавек, які арганізуе ўвесь працэс продажу, рэкламы, усяго такога іншага. Якім бы словам ты назвала сябе гэтую сваю дзейнасць? Рэдактарка, тут такое, мне здаецца, агульнае слова, вельмі зручнае, і больш за тое мы яго выкарысталі па парадзе выдаўца першай кніжкі Андрэя Янушкевіча, тому што рэдактар мае права здаваць кнігі на распаўсюд. То бок гэта такая была падказка, дарэчы, для тых, хто таксама хоча выдаваць кнігі. Так, я кіраўніца гэтага праекту цяпер і ў літаратуры ў нас, і ў культуры ў цэлым, і на агул у свеце такое праектнае мысленне развіваецца. Ну і можна сказаць так, што я аб'ядноўваю гэты праект, нейкім чынам ім кірую. Мне здаецца, што ты якраз адзін з немногіх людзей, які займаецца прасоўваннем праектаў сваіх, чужых, чалавек, які актыўна працуе з рэкламай. Вось нядаўна я гаварыла з Верай Жыбуль, і яна зрабіла такую цікавую заўвагу, што рэкламаваць кнігі свае, гэта таксама трэба мець пэўны талент. Вось як ты да гэтага прыйшла? Адчула сабе гэты талент? Ці гэта проста такая неабходнасць сучаснага літаратурнага працэсу? У сучасным свеце гэта хутчэй рэклама, прасоўванне, піяр, як бы мы гэта не назвалі, продажы, можна сінанімічны шэраг доўжыць. Гэта ўсё ідзе арганічна. Гэта зараз успрымаецца як частка існавання прадукту, культурнага прадукту, так, зноў жа. То бок мы сталі дадаваць у культуру больш маркетынгавых тэрмінаў. Гэтаксама, як і маркетолагі, бізнесоўцы сталі дадаваць больш ідэяў, больш прывабных цукерачных абгортак у свае маркетынгавыя стратэгіі. То бок гэта зліццё, яно проста для мяне прыкмета часу. А што тычыцца таго, адкуль у мяне талент, здольнасці ці досвед, я б нават сказала, то, напэўна, я думаю, што ў гэтым плане гэта збег абставінаў. Першая кніжка, которую мне удала, ну, скажем так, продать, разрэкламаваць, гэта была моя першая кніжка «Цмокеля тут на нераст», дэбютная, якая менавіта чамусьці ўсім запомнілася тым, наколькі яна рэкламавалася, прадавалася. Часам пра гэта больш было, дарэчы, негатыўных каментароў, чым пазітыўных. Гэта быў 2008 год. Тады лічылася, што літаратар акурат паступае не сціпла, робіць не сціпла, калі ён прасоўвае свае кнігі. Літаратуру належала быць сціплым, асабліва літаратарцы, асабліва аўтарцы-дэбютанцы. Але ў 2008 годзе не было ніводнай праграмы ні ў грамадскіх арганізацыях, нідзе, которая падтрымлівала б кніжкі дэбютантаў. Ужо пасля мае маладзейшыя калегі маглі выдаць кніжкі ў пункце адліку саюза пісьменнікаў або мелі матывацыю ў выглядзе прэміі «Дэбют». Ну, то бок, прынамсі, было ясна, што вось я, калі пастараюся, займу гэтыя грошы, выдам кнігу, можа быць, мне потым яны вернуцца нейкім чынам, так? У мяне такога нічога не было. Але затое быў выдавец Логвінаў, які тады раздаваў крэдыты даверу да аўтараў. Я плаціла толькі за 2/3 друку гэтай кнігі, а траціну, як бы, дакладаў ён. І на той момант нават сума была не такой астранамічнай, я яе пазычыла, у мяне не было сваіх грошай. І у меня быў стымул, мне трэба было аддаць гэтую пазыку як мага хутчэй, таму што гэта была першая пазыка вялікая ў маім жыцці.
Я да іх дагэтуль стаўлюся вельмі так даткліва. І таму гэта быў такі неверагодны стымул, каб рэальна кніжка нейкім чынам адбілася. А акурат тады я мела папулярны ЖЖ, Life Journal, у которым магла расказваць пра гэтую кніжку, што я і рабіла. Я ладзіла сустрэчы з чытачамі ў кавярнях, я рабіла акцыі розныя, хадзіла, распаўсюджвала кніжку там, дзе яе бралі на распаўсюд, напрыклад, у шапіку філфака. То бок, я атрымала шмат негатыўнага фідбэку, нейкіх негатыўных водгукаў пра гэтую практыку, але з часам, праз 10 гадоў стала зразумела, што гэта быў такі прота-краудфандынг. То бок я рабіла нейкія захады па распаўсюдзе кнігі, якія зараз змушаныя рабіць, не тое, што змушаныя рабіць, а тыя, хто выдае кніжкі праз краудфандынг. Ім проста гэта даецца як інструкцыя. Яны прыходзяць на платформу, ім проста даюць спіс, што яны павінны зрабіць. І без гэтых дзеянняў яны проста не змогуць сабраць грошай. То бок, такі, можа быць, гэта была інтуіцыя, можа быць, гэта... Я лічу, што гэта было проста абставіны, якія склаў, зрабіў час. То есть вымушаны талент, вывучаны. Так, напэўна. Акрамя цябе, ці ёсць у нас людзі, якія робяць гэта настолькі сур'ёзна. Мы ведаем там Кірыл Стаселька, Віктор Мартинович, але ці не пара, я не ведаю, зрабіць профсаюз, нейкія культуртрэгераў, якія прасоўваюць кніжныя праекты. Як ты думаеш, у хуткім часе з'явяцца гэтыя вызваленыя людзі, якія будуць рабіць гэта за пісьменніка? Напэўна, гэта гаворка пра тое, ці з'явіцца ў нас літаратурная агенцыя. Літаратурны агент – гэта вельмі старажытная прафесія, прынамсі у свеце, дзе кніжны рынак ёсць. У нас яго няма, на жаль. Думаю, што калі ў нас з'явіцца кніжны рынак унутраны беларускі, то з'явяцца ўсе людзі, которые яго абслугоўваюць. Гэта і распаўсюднікі кніг больш актыўныя, прафесійныя, чым шматлікія, чым зараз сетка распаўсюду, у тым ліку літаратурныя агенты. Можа быць, гэта крыху утопія. У любым выпадку гэта рынак не будзе вялікім, таму што ў нас маленькая літаратура, нават калі б усе 10 мільёнаў гаварылі па-беларуску і чыталі. А што тычыцца, калі ўжо казаць пра асобы, акурат Кірыл Стаселька і Віктор Мартинович, калі казаць не пра іх пісьменніцкія якасці, а пра якасці рэкламавання кніг сваіх праектаў, то мне здаецца, тут хутчэй гаворка пра гэта тое, з чым мы, можа быць, з вамі супольна іранізуем пра гэты асабісты брэнд, который ствараецца. Гэта зараз таксама вялікая вера ў асабістыя брэнды, якая пануе у сучасным інтэрнэце, на гэтым рынку. І тут, напэўна, маецца на ўвазе хутчэй гэта. Віктор Мартинович быў вядомым журналістам, а потым пачаў пісаць раманы, але працуе яшчэ асабісты брэнд, который ён ствараў цягам вялікага часу, калі мы ведалі яго як публіцыста, журналіста. Пра Кірыла Стасельку сказаць мне цяжка, таму што ён акурат стартаваў як пісьменнік адразу публічна у візіі гледачоў. Але, напрыклад, мяне калісьці ўразіў заклік, в сэнсе, магчымасць купіць піцу па промакодзе Стаселька. То бок, такі абсалютна канкрэтны маркетынгавы захад, які прыкладаўся да літаратуры. То бок, мне здаецца, што гэта хутчэй развіццё асабістага брэнду, і гэтыя менавіта пісьменнікі б не рабілі гэтага для іншых людзей, тому што асабісты брэнд, ён звязаны з асобай. Калі казаць пра маіх калег, которые займаюцца прафесійным прасоўваннем, то я падзначыла тут, першае, пра каго ў мяне адразу думка, гэта па маіх калег па краудфандынгах Сержука Доўгушева з гурта «Вурай» і Сергея Календу. Яны адметныя акурат тым, што збіраюць грошы не толькі на свае ўласныя праекты, напрыклад, на музычныя альбомы ці на кніжкі. Сергей робіць раз на год выпуск часопіса, который цяпер называецца «Мінкульт». Гэта зборнік альманах прозы, дзе друкуецца перадавая проза сучасных пісьменнікаў. А Сяржук, напрыклад, і яго суполка «Традыцыя» вядомы выданнем «Новага завіту» на заходнепалескай гаворцы, які, напрыклад, для мяне адзін з самых важных праектаў, которые у нас адбыліся ў перакладной справе і ў культуры Беларусі за апошнія пару гадоў. То бок, для мяне яшчэ гэта адметнасць, што я ў іх знаходжу агульнага, што яны не толькі развіваюць свае праекты, як я, напрыклад, калі выдала сарматыю, а таксама развіваюць супольнасць, тое, што ім важна. То бок, калі Сяржук развівае палескую культуру, традыцыю,
філалогію, так, в гэтым выпадку. Сергей Календа ўзяў на сябе місію развіваць кароткую прозу беларускую, так, што таксама, ў прынцыпе, на фоне нашага буму романаў, которые нібыта все мусяць пісаць, таксама даволі такая важная стратегія. Думаю, што да стварэння тых літаратурных агенцый мы вельмі далёка, таму што мы разумеем, што трэба будзе плаціць ім нейкі адсотак, а ганарары, якія цяпер атрымліваюць пісьменнікі, ну, яны не спрыяюць таму, каб яшчэ з нейкім дзяліцца. І Перш чым казаць пра любыя стратэгіі, трэба спачатку развіць кніжны рынок. Нам трэба павялічваць продажы кніг. Прычым павялічваць іх незалежна ад таго, твая гэта кніжка, не твая гэта кніжка. Ну, як бы супольнасць літаратурная павінна спрыяць усім захадам, которые дазволяць выдаўцам выдаваць большыя наклады і адпаведна прадаваць іх. Як бы гэта я і мае калегі паўтараем гэта на любых пляцоўках, я паўторю зараз, гэта адмена або зніжэнне істотнае ПДВ на кніжку 20%, і як бы паляпшэнне сетак распаўсюду. Любыя спосабы, каб кніжка лёгка даходзіла да чытача, яны будуць спрыяць таму, што гэтая сфера насыціцца грашыма, а ўжо на гэта нарастуць, вот кажу, што тыя паслугі. Перш за ўсё, цікава мне, ці ёсць аўтары, ці ёсць тыя, у каго гэтыя грошы павінны як бы укачвацца. Можа, як бы і не вартая наша літаратура вось гэтых укладанняў. Вось ёсць нехта, каго ты любіш, і ты за каго ты ўпэўнена мог сказаць, што дайце яму там кропку апоры, дайце яму, умоўна кажучы, $5000, да, і ён пераверне гэты літаратурны свет. Зноў жа, пачнём з таго, што мы з вами маем на ўвазе, якую менавіта літаратуру мы чакаем з вами, якая літаратура мусіць перавярнуць наш літаратурны свет. Якую чакаеш ты? Проста простое, што літаратурная сфера не прыносіць грошай, вельмі шмат здольных людзей, якія маглі б стварыць сабе асабісты брэнд на ніве літаратуры, а яны сыходзяць у іншыя сферы. Ну, як бы прыклады я не буду пералічваць, таму што тое, што не адбылося, значыцца, это ўсё ўмоўны лад. Цяпер, калі літаратура ўсё яшчэ застаецца такой крыху маргінальнай сферай, людзі часам прыходзяць у яе не дзеля самой літаратуры, а дзеля дадатковых бонусаў, то бок дзеля славы, дзеля вядомасці, дзеля статусу, таму што часта асабісты брэнд чымсьці трэба напоўніць. Часта людзям цікавы толькі асабісты брэнд, але ну, сама стратэгія пабудовы асабістага брэнду вымагае, каб у ім было нейкае зерне. Да? І вось гэтым зернем часта у людзей, которые, в прынцыпе, здольныя пісаць штосьці, з'яўляецца самая блізкая для іх форма, гэта кніга, которую яны могуць выдаць. Вось. Ну, напрыклад, вельмі паказальны прыклад, гэта кулінарная кніга Ірыны Кабасакал, так, якая збірала грошы на краудфандынгу ў 2017 годзе і дасягнула неймаверных поспехаў. Ну, может быть, сачылі за гэтай гісторыяй. Все сачылі за гэтай гісторыяй, немагчыма было не сачыць. Так. То бок, ну, в прынцыпе, таксама Ірына Кабасакал таксама пісьменніца, потому што яна выдала кнігу, грубо кажучы. Так, яна напісала кулінарны рэцэпт, але і Зараслава Камінская напісала кулінарны рэцэпт, хоць гэта ўжо іншая кніжка. Вось жа, і таму з гэтага гледзяшча я лічу, што пісьменнікаў, якіх бы ўсе чыталі, трэба шукаць абсалютна не там, дзе мы іх хочам шукаць, напрыклад, у саюзах творчых ці на школах молодых літаратараў. А вот, напрыклад, для мяне самы перспектыўны на сёння беларускі пісьменнік гэта Андрэй Вітушка. Ведаеце, хто такі? Так, доктар. Гэта доктар, так, который, напрыклад, мяне скарыў канчаткова, калі я зразумела, што гэты чалавек павінен мець сваю кнігу, гэта калі ён нядаўна напісаў артыкул пра кляшчоў. Ён напісаў артыкул пра беларускага кляшча, не пра таежнага сібірскага, не пра шведскага кляшча. Ён менавіта напісаў артыкул для беларусаў пра Беларусь. І гэта толькі адзін прыклад, бо, ну, у асноўным ён піша пра дзіцячыя хваробы. Андрэй Вітушка, ён менавіта даволі простым стылем, прычым, але пры гэтым абіраючыся на перадавыя даследаванні ў сваёй сферы, ён выкладае нейкія развагі пра жыццёва важныя тэмы, прычым збольшага па-беларуску. Цікава, як з пункту гледжання рэкламіста, вот гэты погляд на сучасную літаратуру. З кім бы вы працавалі? Марцінович, Бахаревич, хто у нас там яшчэ самы вядомы, давайте. Я б усе свае высілкі па-ранейшаму аддавала выданню перакладной літаратуры. То бок, я б тады вам казала пра
замежных аўтарах, которые... То бок сэнс такі, што як выдавец я б з сучаснымі аўтарамі асабіста не працаваў. Толькі магу пафантазаваць. Таму што яны грошай не прыносяць, ці таму што няма свайго любімага? Я нагадваю, што я прыйшла ў літаратуру як перакладчыца. Для мяне перакладанне кніг замежных моў на беларускую гэта місія, гэта прынцып. І развіццё таго, што мы з вами называлі нацыянальнай школы перакладу, которая нібыта ў Беларусі не існуе, для мяне гэта важна. Да? Таму, і гэта насамрэч вялікі сегмент працы па ўсіх фронтах. Гэта і стварэнне інстытуцыі для прасоўвання перакладу, і выдавецкай справы, і таксама рэкламаванне заходніх літаратур, і супраца з міжнароднымі таксама і можа быць культурнымі цэнтрамі. То бок гэта крыху іншы сегмент, чым вот развіццё ўласнай айчыннай літаратуры. Таму я магу толькі тэарэтызаваць, но зноў жа я б ставіла на, калі б я ішла ў выдавецкую сферу, я б ставіла ўсё-такі на такіх цёмных лашадак, невідавочных гульцоў, менавіта на тых, у кім я адчуваю патэнцыял быць пісьменнікамі, і я бы іх матывавала выдаваць кніжкі, каб адкрываць новыя магчымасці, новыя імёны. То бок, зноў жа, вось, напрыклад, дарэчы, Евген Лепковіч, чалавек, который публічна паліў чыргінца ў Севастопольскім парку. Чалавек чаму паліў чыргінца? Бо зайздросціць. Чалавек хоча быць пісьменнікам. Вось, напрыклад, вельмі добры прыклад чалавека, которого можна раскруціць да стана папулярнага пісьменніка. Іншая, і яго ўсё ёсць, да? Скандальнасць, эпатажнасць, як бы увага, у сэнсе... Фактура ў яго ёсць. Так, ёсць, в прынцыпе, ёсць нават матэрыял на кніжкі. Хацелася б вызваліць патэнцыял літаратуры, который быў змарнаваны праз неспрыяльныя ўмовы. Наогул, як зараз з умовамі? Ці ёсць умовы развівацца усім, хто б гэта захацеў? Пры якім узроўні, я не ведаю, там, таленту і прабіўной сілы чалавек зараз становіцца пісьменнікам? Ці спрыяльныя умовы? Мне, значит, 38 гадоў. Я думаю, што людзі, которым зараз не больш за 35 пісьменнікі, то бок маладзейшыя аўтары і тыя, якія толькі-толькі пачынаюць пісаць, 20-гадовыя, 25-гадовыя, мне здаецца, яны зусім іншыя, чым нават я, мае аднагодкі, інтэрпагатоў, чым старэйшыя пісьменнікі, менавіта таму, што яны выраслі ўжо ў іншых медыйных умовах. Так? Для іх ужо, зноў жа, піяр гэта не загана, гэта проста частка таго, што ты робіш. Так? Натуральная частка выдання кнігі. Пра яе расказаць, данесці яе выдаўцу. Вось. Больш за тое, калі я зараз спрабую дапамагаць нейкім пісьменнікам выдавацца за мяжой, то як бы нават ліст у выдавецтва замежнае, ён мае свае правілы, так? Дзе ты павінен у адным лісце яскрава давесці, чаму гэта кніжка вартая, напрыклад. Так? То бок гэта не самапіяр, это просто этыкет, так? Дзелавы этыкет. Гэтага ўсяго у нас, мы гэтага не ведаем, а для моладзі, которая ўжо выхоўваецца ў глобальным свеце, гэта інтуіцыя. Усе маладыя коучы, которые вучаць пісаць, яны пра гэта расказваюць, напэўна, на сваіх курсах, таму што 2 разы падаўшы ў заходняе выдавецтва, ты ўжо сам можаш усіх астатніх вучыць, як гэта рабіць, так, напрыклад. Таму мне здаецца, што яны будуць зусім іншыя. І больш за тое, можа быць, будзе больш спакойнае стаўленне да дэбюту не ў Беларусі, а у Францыі ці ў Партугаліі. То бок гэта будзе больш глобальна ўспрымацца. Мы будзем казаць пра англамоўных беларускіх пісьменнікаў больш спакойна, чым з меншым такім болем. Ты атрымала 2 прэміі за кнігу «Сарматая». Гэта паэма. Давай яна якраз у нас ляжыць, можа, ты пакажаш яе і пару слоў пра яе скажаш. Таму што я так разумею, што пісала ты яе не як новы пісьменнік, новая фармацыя, а як сапраўдны беларускі паэт з сур'ёзным падыходам да тэмы, да вокладкі, да ўсяго. Праз такую папулярнасць я у інтэрнэце з выдаўцом рызыкнулі і выдалі 1000 асобнікаў. Это вельмі много для беларусаў. Это много, але я ўжо па папярэдніх кніжках ведаю, што
гэта такі запас, которого павінен хапіць на 5-6 гадоў. Бо кніжка, калі яна сапраўды добра зробленая, то з такой рэгулярнасцю вершы, напэўна, павінны выходзіць, а адпаведна прэзентавацца, дзесьці чытацца на фестывалях. Зноў жа, паэты такія фестывальныя больш суб'екты. Паэзія, яна больш перфарматыўная. А што тычыцца сарматы, то гэта лісты, якія лірычная гераіня писала у Фейсбуку. Дакладней, я публікавала іх у Фейсбуку, а лірычная гераіня писала з краіны, которую яна называла Сарматыя, на радзіму. І гэта былі лісты пра абычаі гэтага невядомага краю. Толькі адзінае, што вядома нам, калі мы іх чытаем, што жанчына паехала ў Сарматыю, бо закахалася. Вось. І, адпаведна, калі шчыра, гэта акурат прыкмета новага часу, тому што я ніколі не дадумалася, што можна выдаць гэта кніжкай, але пачалі патрабаваць чытачы. Сарматыя, нібыта яна з мяне выпіла ўсе паэтычныя сокі, і вось пасля гэтага вершаў пісаць не хочацца, гэта добра. Калі ты не хочаш пісаць вершу, гэта выдатна. Насамрэч, я гэта прызнаюся. Гарэзлівы пацалунак – гэта проста манга, якую хацелася зрабіць у беларускім варыянце, ці гэта нейкая асабістая тэма? Я пачала гэта пісаць, здаецца, ў 13-м годзе. Напэўна, 13-й, я ўжо зараз нават блытаюся. Вось. Для мяне гэта не было таксама, это не мусіла прывесці да кніжкі, это было тэрапеўтычным пісаннем. Тады было і асабістае, і душэўнае, і творчае выгаранне. Значит, я не могла не писать, але не хотелось писать тое, что я писала раней. Спрабавала вылікавацца ад нейкіх праблем, якія мне хвалявалі, з ходам абсалютна экзатычную новую сферу. Я пачала глядзець вось гэтыя японскія дарамы, серыялы, якія мяне зацікавілі найперш культуралагічна, так? І вось там знайшла гэты сюжэт, стала даследаваць яго, высвятляць, што за ён. Аказалася, што гэта культавая манга 90-х, якую намалявала мастачка Тада Каору. Яна майстар мангі. То бок яна і сюжэт прыдумвала, і малюнкі. Марыка, і спытаю пра тое, што яшчэ няма ў прыродзе. Гэта кніга, якую ты рэкламуеш, гэта вершы пра мацярынства, якія, я так разумею, будуць вельмі адрознівацца ад дыдактычнай, педагагічнай літаратуры. Гэта нешта абсалютна незвычайнае ў нашай літаратуры. Я думаю, што не зусім незвычайнае, бо тут першапраходзіць Сергей Прылуцкі з кніжкай «Дало ў дарослых», якая, праўда, выходзіла ва ўкраіне на 2 мовах, «Геть дарослых», «Дало дарослых», але я думаю, што ўсё-такі розніца ёсць, таму што Сергей пісаў кніжку яшчэ не маючы дзяцей, і больш, мне здаецца, ён свайго ўнутранага дзіцёнка вызваляў у гэтай кніжцы. А я все-таки пісала яе ўжо, калі дзіця нарадзілася, на ўжо ўласным досведзе гэтым знаёмства з дзіцячай тэмай, выходжання ў мацярынства. Гэта кніжка будзе называцца «Як пазбыцца маматута». Маматут – гэта гераіня аднаго з вершаў. Это страшны монстр, маматут, які пастаянна лірычны герой – гэта маленькі хлопчык, которого яна пастаянна кантралюе, пільнуе і кажа «мама тут, мама тут». Хаця нам здаецца, што гэтая фраза супакойвае нашых дзетак, і ён супакойвае, але лірычны герой, ён гэта інтэрпрэтуе як такі нагляд за ім. Нібыта я укладаю ў яго вусны нейкія яго думкі, насамрэч гэта не яго думкі, гэта думкі мамы яго, которая перажывае, і ён як бы такі закладнік ад яе, ён транслюе яе дыскурс. Якраз сёння я бачу нейкі ўздым такой грамадзянскай паэзіі, я не буду там казаць пра ўзровень, але вельмі многа, это не толькі там вершы Ганны Севярынец, это просто людзі там з правінцыі, якія пішуць 4-радкоўі, там журналісты, якія кожны раз, сёння ў газеце, заўтра ў куплеце праявілася, а табе як чалавеку, які абараняе гэтыя правы практычна прафесійна, хочацца займацца сучаснасцю, неяк укладаць у творчасць? Зараз, калі адбываюцца палітычныя нейкія падзеі, якія мяне, канешне, кранаюць, бо я частка жыцця сваёй краіны, і сама, напрыклад, у 2001 годзе была назіральніцай на выбарах, і была на плошчы ў 2006 годзе. Або, у любым выпадку, вельмі эмацыйна перажываю любыя
грамадскіх хваляванняў у Беларусі. У мяне не было імпульсу напісаць нешта новае, але былі нагоды расшарыць нейкія тэксты з мінулых гадоў і 10гадовай даўніны і 5гадовай даўніны. Для мяне гэта сумны момант, потому что такое для мяне сведчанне, што пакуль нічога не змянілася. Шлачоў спяваў: я хочу дожить, я хочу увидеть время, когда эти песни станут не нужны. Я недавно по просьбе сваіх сяброў набрала чарнавік, в сэнсе сцэнар нашай сцэнкі, которую мы ладзілі ў летніку ў 97 годзе. Там былі жарт про Александра Лукашенко. Яны нічым не адрозніваюцца, напрыклад, ад блога Пелецкага, да, «Давай пока». То бок тая ж паэтыка, тая ж рыторыка, і так же смешна, і гэта страшна, потому что калі 20 гадоў смешныя адны і тыя жарты, гэта такое для мяне, як для пісьменніцы, гэта такое вельмі сумнае назіранне. Што тычыцца але тое, што зараз ідзе такі ўздым, і беларусы, як нацыя паэтаў, пачынаюць на гэта рэагаваць, у тым ліку вершамі, і згаданы розгаласны верш Ганны Северынец, праз які яна пацярпела, страціла працу. Гэта ўласціва беларусам, так, рэагаваць паэтычна, скажем, такімі прапагандысцкімі нейкімі трыбуннымі радкамі на грамадскія штукі. І нават паэтыка гэтых рэчаў эвалюцыянуе. Бачыце, Ганна Северынец напісала рэп, да? Хто мог падумаць, калі так разабрацца па стылі таго, што яна напісала. Але я пра гэта кажу, добра, што гэта існуе, галоўнае, каб праз 100 гадоў гэта не вывучалі як узор беларускай літаратуры пачатку 21 стагоддзя. Все-таки хацелася б, каб наша асэнсаванне літаратуры все-таки выходзіла, брало ўвесь корпус таго, што адбываецца, і ўсе аспекты. А абстрагавацца ад палітыкі — гэта таксама важная частка літаратурнага працэсу. І таксама талент. І таксама талент, да. Што ж, застаецца толькі пажадаць нашым слухачам, каб праз 10 і 20 гадоў все, пра што мы сёння гаварылі, было неактуальна, каб все планы і праекты Марыйкі здзейсніліся. У нас былі літаратурныя агенты, у нас былі цікавыя кніжкі, у нас былі свае мангі, а галоўнае, каб все тыя вершы, якія сёння чытаюцца і абмяркоўваюцца, былі неактуальныя. Усяго добрага.